Паважанае гаспадарства, на гэтым тыдні вельмі моцна пушылі незалежныя медіа, як Лукашенко ездзіць па сетцы Макбай, раздае свае вельмі ценныя парады наведвальнікам гэтай установы. И надо белорусам приучать белорусов к своим булочкам. Усе гэтыя СМІ пушылі і ніхто не сказаў, як Макдональдс ператварыўся ў Макбай. 22 год, незалежнае выданне «Зеркало», снежань, і тады Лукашенко, каментуючы сыход Макдональдса з Беларусі, сказаў: «Самі бачыце што, ушлі гаспадары да пабачэння». З гэтага моманта прадпрыемства нацыяналізавана. Што такое нацыяналізавана? Гэта аджата. І дадаў, што прадпрыемства гэта наша прадпрыемства. І сапраўды, цяпер гэта прадпрыемства чалавека з атачэння Аляксандра Рыгоравіча. На той момант сетка Макдональдс у Беларусі працавала праз кампанію КСБ «Віктарі рэстараны». Уладальнікам сеткі з'яўляўся член сям'і Назарбаева, казахстанскі бізнесовец Кайрат Баранбаев. Але ён был з атачэння Назарбаева і пры Такаеве трапіў у молах рэпрэсіяў. Ну і яго прымусілі заплаціць нейкія грошы. І ў 22 годзе Макдональдс сышоў з Расіі і з Беларусі. Вот. Ну, а праблемы у менавіта гэтага бізнесовца пачаліся з гэтым сыходам. І гэтым скарысталіся, як заўсёды любяць делаць нашы чыноўнікі, з атачэння Лукашэнкі. Баранбаев ужо меў новую франшызу ад расійскай сеткі «Вкусно і точка» для працы ў Беларусі. Але Александр Рыгоравіч вырашыў інакш. Праз дзяржкаммаёмасць і суды яны выбілі ранейшага ўласніка франшызы са схемы і аджалі ягоны бізнес. Справа гэтая, дарэчы, разглядалася ў Вярхоўным судзе, прычым у закрытым рэжыме. І рашэння апублікована не было. У выніку праз некаторы час сетка фактычна змяніла структуру ўласнасці. З'явіўся новы брэнд Макбай, а кантроль над сеткай атрымаў беларускі бізнесовец Аляксей Саўчук праз кампанію Quality Food. Аляксей Саўчук таксама вельмі вядомы ў Беларусі бізнесовец, малочнік, партовец. І фармальна гэта выглядае нібыта як змена ўласніка, аб чым і расказалі нашы незалежныя СМІ. Но калі злучыць усе факты, сыход Макдональдс, заяву Лукашэнкі, закрытыя суды і змену ўладальніка, гісторыя выглядае значна цікавей, чым проста эканамічная навіна. Дарэчы, Аляксей Саўчук, ён не выпадковы чалавек у беларускім бізнесе. Яго можна аднясці да кола буйных прадпрымальнікаў, якія маюць блізкія сувязі ўлады, доступ да цела. Саўчук мае ўсе тыя ж самыя прыкметы, што Шакуцін, Машэнскі, Цяцерын. Ён звязаны з прэзідэнцкім спартыўным клубам, як многія бізнесоўцы, да? І ён з'яўляецца кіраўніком Беларускай федэрацыі панкратыёна. Там, дзе гадуюць амапаўцаў, там, дзе алімпійскія чэмпіёны, да, выходзілі на пратэсты і збівалі людзей. Пры гэтым цікава, што Саўчук пакуль не трапіў пад санкцыі захаду, хаця многія ягоныя сябрушкі ў санкцыйных спісах. Мала таго, ён з'яўляецца ганаровым консулам Латвіі ў Беларусі. Ну, як памятаеце, Машэнскі у Ісландыі. Вось.
І атрымліваецца цікавая сітуацыя, што ў гэтую сетку прыязджаюць Лукашенко, нездарма ж ён сказаў, што гэта іх прадпрыемства. Ну а нашы СМі робяць бешаную рэкламу новаму бізнесу. Ну і навошта гэта рэклама? Ну, асабіста я думаю, што калі Лукашенко прыехаў у гэты фастфуд, то гэта нават не Саўчука. Я думаю, гэта яго, але я магу памыляцца. Сябры, што потом не было такога, што Пятрухін там пушыў, што гэта Лука. Я так не казаў. Я так проста думаю, да? Вось. І яшчэ ў гэтай гісторыі ёсць вельмі цікавы момант. Былы менеджер сеткі Вікторыя Данько захавала сваю долю ў новай структуры. І гэта значыць, што сістэма кіравання фактычна часткова засталася той жа, што была раней, але ўладальнік змяніўся. Ну, вось такая навіна. Што ты пра гэта думаеш, паважаны сябра? Як ты да гэтага ставішся? Вообще, честно говоря, в день, когда все вот это вот произошло, когда Лукашенко пошел в этот Макбайт, так называемый, да, то есть все наши независимые медиа дружно устроили информационный праздник вокруг новости, что Лукашенко сходил в этот Макдональдс и что-то там сказал по поводу переименования. Я вообще сначала подумал, что вообще происходит, почему ну, со всех сторон вот эта вот новость ползет по СМИ, да. И причем самое смешное, разгоняли это именно те медиа, которые обычно рассказывают, какие они независимые, какие они аналитические, какие они, ну, что они там не занимаются пропагандой. Но когда нужно сделать хайп на пустом месте, они все включили сразу в команде. Там один пишет, второй переписывает, третий делает там разборы, четвертый снимает видео, пятый уже объясняет, что типа что там наши эти два пивных барона рассказывали о вкусе. Да, представляешь, о вкусе. Это как будто им уже из Беларуси, да, привезли попробовать. Вот. То есть, честно говоря, это очень смешно было, когда они начали это. Ну, как будто они рядом стояли, пробовали эти бургеры, либо еще что-то. И я понял, что это просто обычная реклама. Реклама, которая была куплена точно так же, когда рекламируют бизнес Мошенского, ну, Мошенского, ты видел. Это прекрасное количество рекламы. Ну, Да? не, То я, есть, я заўсёды и- я заўсёды звяртаю на гэта ўвагу, што менавіта вось такія навіны яны падаюць без падаплёкі. Ну, то бок падаюць проста як звычайную эканамічную навіну ў краіне, а не расказваюць паднаготную, што чаму так здараецца, што гэта ну па факту гэта проста аджым. У 21 стагоддзі у Беларусі, у еўрапейскай краіне такі вось чынам нацыяналізіруюць чужыя бізнесы. Я не кажу, што гэты Барабанов хорошы чэл і што типа не Первый, а? первый первый ли бизнес, который отжал Лукашенко. Давай по-хорошему. Он несколько лет назад с Лавкали отжал. Вот. И по всем фронтам молчания по этому поводу. И много-много бизнесов он отжимал так. Это уже не в первый раз. Просто вопрос в чем? В том, что я вообще расцениваю то, что произошло в медиа, вот это вот бам, шухер, да, и так далее и тому подобное, что это была обычная заказанная реклама. Потому что они там рассказывают о каких-то там сигналах. Вопрос, какие, блин, сигналы? Он в фастфуд сходил, все. Ну, то есть, вот то, что ты рассказал по поводу того, что бизнес сейчас связан с режимом Лукашенко, то есть с семьей Лукашенко, по сути, да, то есть с кошельками Лукашенко. Это более важная информация. Но почему я такое, вот я завершу все-таки свой спич, не увидел в наших масс-медиа? И не увижу никогда. Потому что у них не было задачи этого. У них была задача именно прорекламировать, что они и сделали.